вясёлыя. Добрый день, это Радио Свобода, с вами Олег Груздзілович. Мы ведем рэпартаж з Курапатаў. Тэрмінова нам давялося сюды прыехаць, бо паступіў сігнал пра тое, што ў Курапатах зноў вядуцца будаўнічыя працы. Сапраўды, прыехаўшы, мы ўбачылі, што вот на этом знакамітым месцы, хто памятае, тут у пачатку 2000-х гадоў, калі будавалі кальцавую, якраз вот сюль скідвалі песок на абаронцаў Курапатаў, дык вось тут якраз пачаліся нейкія будаўнічыя працы. Тут вырытая траншея некалькі метраў. Зараз мы падыдзем да яе бліжэй, паглядзім. Оказывается, будаўнікі на замову, магчыма, Лесгасу вырашылі тут пабудаваць отвод для воды, вырыта траншея, якая будзе потом засыпацца гравіем, жвір спецыяльна нібыта прывезены. Вось два самасвалы прыехалі за зямлёй. Але пра гэтыя працы даведаліся абаронцы Курапатаў, якія пікетуюць рэстарацыю «Поедем». І тэрмінова сюды прыйшлі абаронцы. Вось мы бачым Павел Севярынец, а зараз тут ужо і Алесь Чахольскі з КХП ВНФ. Іх намаганнямі працы былі спыненыя. Павел Севярынец заявляе, што тут нельга працаваць спецтэхнікай, бо тут могуць быць пахаванні. Дарэчы, мы зараз да яго падыдзем, он нам все патлумачыць. Павел, гэта Радио Свобода, добрый день. Раскажите, ласка, што вы сёння ўбачылі тут і што тут адбываецца, як вы да этого ставіцеся? Сёння зранку спецтэхніка, 2 бульдозеры, 1 экскаватор, 2 грузавікі разварацілі 12-метровую траншею пад крыжамі ў Курапатах. Нацыянальная гісторыка-культурная каштоўнасць першай катэгорыі. Тут увогуле нельга працаваць такой тэхнікай. Тут магчыма працаваць толькі рыдлёвачкамі, рукамі, пад наглядам інстытута гісторыі, з прыцягненнем археолагаў. Кожны сантыметр працаў павінен узгадняцца. А ў сувязі з чым тут працы ведуцца? Вы ўжо ведаеце? Справа ва ўсталяванні помніка. Заўтра ў 9 гадзін ранку збіраюцца на Галгофе праводзіць археалагічныя даследаванні, дзе ставіць гэты помнік. Але паралельна вось тут каля крыжа Пакуты проста развернулі 12-метровую рану экскаватарам і робяць выгляд, што гэта ўсё патрэбна, законна і так далей. Чаму, на вашу думку, тут нельга працаваць спецтэхнікай? Тут нельга працаваць спецтэхніцай, таму што практычна ў кожным кубічным метры зямлі тут могуць быць чалавечыя косткі. Тут просто ад болю крычыць кожны камячок этой землі. Яго трэба перабіраць рукамі. Это закон для любой нацыянальнай гісторыка-культурнай каштоўнасці першай катэгорыі. Будь то гарадзенскі замак, будь то мірскі замак, будь то Несвіж. І тут трэба дзьмухаць просто вось на гэтую зямлю вось так. Прыязджаць і бруднымі ботамі альбо каўшамі экскаватараў, значыць, вычэрпваць тут усю гэту гісторыю і невядома куды адвозіць, это злачынства. Это просто крымінальнае злачынства. Мы будзем звяртацца ў пракуратуру па тым, як вось гэта ўсё робіцца. Як заўсёды ў нас адважна. Бок рукамі можна было б выкапаць траншею? Можна выкапаць і рыдлёўкамі, і рукамі пад наглядам археолагаў, спецыялістаў. А калі проста рабочыя прыязджаюць, ім сказалі, яны дакурылі цыгарку, выкінулі і пачынаюць рубаць это экскаватарным каўшом, якая это нацыянальная гісторыка-культурная каштоўнасць, выбачаюся. Это просто тады выгляд створаны такі. Ну, зараз я бачу, вось там чалавек з рыдлёўкай якраз і працуе. Не, з рыдлёўкай працаваць можна, але яшчэ трэба запытацца, наколькі это ўсё законна, узгоднена, дзе нагляд, ці спецыялісты ёсць і так далей. Пыталіся, тут быў дырэктар спецлесгазу Бараўлянскага, Міранович. Да, вось Міранович ёсць. І што ён тут казаў? Міранович пазбягае нейкіх размоваў, тут усё законна, мы тут будзем рабіць, мы тут правядзем тропінку, значит, тут будзе водоотвод і так далей. Але ўсё гэта робіцца не так. Не по-барбарску, не так жахліва, не экскаватор. А вось это дрочка натянута, это для чего? Это для того, каб правесці тут дорожку на Галгофу. Так яны кажуць, по крайней мере. Гэта тая брукаванка, про якую казалі вот абаронцы Курапатаў? Магчыма, такая брухаванка, але я не бачу праектаў, я не ведаю. Вот зараз Алесь Чахольскі размаўляе. Алесь Чахольскі якраз з імі размаўляе. Ну, тады мы, можа, да яе падыдзем? Конечно. Да, мы падыдзем да Алеся Чахольскага, які вядзе размову з дырэктарам спецлесгазу Бараўлянскага. Ён Алесь Чахольскі, нагадаю, гэта сектар управы КХП БНФ і актывіст, які шмат гадоў займаецца Курапатамі. Вось у тым ліку усталяваннем тут крыжоў, больш за 1000 крыжоў ужо усталяваны. І я бачу, што яшчэ і нехта іншы прыйшоў. І вось яны якраз займаюцца. Алесь, можна да вас?
Подойдите, да? Вы перамовы некие видите, да? Олесь Чахольский сказал, что вот отдельно как раз перамовы. Тут представники Бараўлянского лесгасу, представники уладаў Минского района, вось міліцыянт. Калі мы тут, я тут был полгодины тому, то міліцыі еще не было. Теперь уже есть супрацоўнікі міліцыі, якія здымаюць все, что тут адбываецца на відэакамеры. Тым часам тэхніка не працуе. За полгодины сюды прибыла новая великая могутная такая машина. Это бульдозер с двумя такими этими ковшами. Вось, але ён пакуль стаіць, прастайвае. Вот эти экскаваторы так само не працуюць, але быў такі перыяд 20 хвілін таму, калі пачалі было працаваць зноў. Па з'ездках актывісты сталі на іх пуці і не дазволілі зноў рыць тут зямлю. І тады будаўнікі з рыдлёўкамі пачалі працаваць на этой траншеі. Нагадаю, вось тут якраз месца, дзе калісьці абаронцы Курапатаў пачатку 2000-х гадоў дамагаліся спынення будаўнічых прац. Як кольцевая пашыралася, будавалася другая ветка кольцевой, дорога якраз ось тут проходила. И будаўнікі ссыпали песок отсюль, а абаронцы стояли и не давали им это робить. Просто поглядите, яны робяць выгляд, что это все рабілася вручную, маўляў, так, рыдлёўкамі. Але вон там, ну, уже, в принципе, есть відэа и фото, бачно, что это працавалі экскаватором, каўшом. И вось тут экскаваторный каўш таксама вельмі добра бачно. Робяць выгляд, что быццам бы тут все пророблено по законе. Таму гэта, конечно, прокуратура, это заяву ў прокуратуру, то, что тут рабілася. Вось. Ясно, что хлопец не специалист, ніякай гістарычнай альбо археалагічнай адукацыі няма. Вот. Ну, а збольша калі тут будзе зроблена траншея, якая будзе выводзіць адсюда ваду. Бо мы все ведаем, что тут заўсёды дрыгва такой. Вось гэта патрэбна? Конечно, патрэбна. Гэта патрэбна, але это робіцца не так. А як? Это робіцца з прыцягненнем спецыялістаў, літаральна кожны метр зямлі даследуюць археолагі і гісторыкі. Это робіцца па ўзгадненні з грамадскасцю, якая стаіць і не падымае шуму. Ага, раскапалі рукамі, паднялі, зрабілі як мае быць. Добра, дзякуй Богу. Не, робіцца ўсё як у нас робіцца. Вырылі каўшамі экскаватараў, пакрычалі, мы тут маем права, мы зробім так, як лічым патрэбным, ніякіх нам не трэба дазволаў нічога, і выніку да чаго это прыводзіць? Да просто да барбарства. Вот это стаўленне да сваёй гісторыі. Прычым это, разумеется, это не просто гісторыя, якая просто лежыць пластом. Что? Вы тут ходите просто по людях, разумеете? Ну. А другі момент, про який я хотів вас спитати. Вядома, що ви самі сказали, що ось на Голгофі завтра почнуться геодезичні некі праці, якраз по визначенню, де буде усталяваний меморіальний знак. Так, наверсі. Вядома, що ось Олесь Чахольський, до якого ми зараз підходили, виказав ініціативу, що вони зараз згодні, каб меморіальний знак був побудований не там наверсі на Голгофі, а ось тут на уваході у Куропаті. Ви підтримуєте? Тым не менш, вось працы будуць весціць там. Як вы это ставіце? Заўтра ў 10 гадзін вось тут каля крыжа Пакутаў будзе збірацца нарада абаронцаў Курапатаў, круглы стол, куды мы будзем запрашаць прадстаўнікоў тых арганізацыяў, якія працуюць, і мы будзем вызначаць нашу пазіцыю. Моя пазіцыя суладная з пазіцыяй першаадкрывальніка Курапатаў Зенона Станіславовича Пазняка. Я лічу, што за ім павінна быць апошняе слова. Ён сказаў, што гэтаму помніку тут не месца. А калі это робіцца яшчэ такімі метадамі, то можна сабе ўявіць, як пабудуюць там вось гэты так званы помнік. Тут это маецца на увазе на Голгофе, ці вось тут на ўваходзе? Калі яны працуюць так нават на ўскрайку Курапату, то што яны могуць рабіць у сэрцы Курапату з такой тэхнікай? Это просто страшна ўявіць. Но вы сам асабіста не супраць, каб гэты помнік быў тут. Каб гэты помнік паставілі тут. Можете показаць месца, якое вы вызначылі? Хіба што это можа быць і на ўваходзе. Хіба што это можа быць вось тут, вось на ўваходзе, забрукаваць эту балацевінку, напрыклад, адвесці ваду і паставіць гэты помнік там, дзе людзі выходзяць і ідуць на Курапаты. Чаму бы не? Тут можна. Можна вон там трошкі далей. Дзе зараз самазвалы стаяць, да? Чаму бы не? То бок это было б натуральна. Просто людзі прыходзяць, яны бачаць нейкі мемарыяльны знак і заходзяць у лес крыжоў. Всё. Вы сыходите из того, что на самой Голгофе уже достатково крыжовый мемориал готовый. Я скончыў мастацкую школу. Я прыходжу туды, там закончаная кампазіцыя, крыжовая кампазіцыя. Голгофа гэта для крыжоў, таму яна і Голгофа.
Вось гэты знак можа стаяць на пачатку. Не будзе ніякіх канфліктаў, не будзе ніякіх праблемаў. Але замест гэтага лезуць ботамі, можна сказаць, у курапаты, лезуць пад крыжы, капаюць траншеі. І мала што могуць зрабіць такім метадам вось у самым сэрцы. Наколькі мне вядома, і аўтары гэтага праекту таксама не супраць, каб ён тут размясціўся. Вядома. То есть увогуле ўсе, акрамя, вот, магчыма, кагосьці, каму прынцыпова проста взяць і сцвердзіць. Спачатку воткнули заточку з боку бульбашхола, як бы у курапаты, каб праварочваць там уране. І зараз стараюцца это зрабіць і тут, і на Галгофе. Не саступаюць, так, да? Ну, сапраўды, няма рэакцыі на ініцыятыву Алеся Чахольскага, на яго згоду, няма рэакцыі на прапановы по закрыццю рэстарацыі паедзем патрабаванні, на тое, што самі кітоўцы, якія абараняюць курапаты, згодны таксама з усталяваннем гэтага помніка тут. Пакуль ідзе гэта змаганне, і адну з прыкмет гэтага змагання мы бачым тое, што пачынаюцца тут ужо працы, хаця вось Алесь Чахольскі кажа, што ён нібыта дамаўляўся пра гэтыя працы яшчэ раней. Я, в прынцыпе, не чуў, але яшчэ раз паўтаруся, не такой тэхнікай. Не такой тэхнікай, па-перша, не такім барбарскім спосабам. Это павінна быць з прыцягненнем грамадскасці, з фіксацыяй кожнай кавалачку зробленай працы. Мы тут не бачым ні праекту, мы тут не бачым ні спецыялістаў. Да, пра праект. Вот Алеся Александра Мироновича нібыта пыталіся пра тое, ці ёсць праект, так? Ну, ён увогуле не хоча размаўляць на гэты конт. А вы хто такія? Так слухайте, это нацыянальная каштоўнасць, народ адказны за яе. Вы слугі народа, вы павінны прынесці, разгарнуць, паказаць план, як вы это збіраецеся рабіць, калі, давайте мы прыйдзем, давайте сюды прыйдуць спецыялісты, будуць фатаграфаваць, здымаць відэа, і мы все разам, всім народам это зробім. Зробім упарадкаванне, зробім тут добра і так далей. Не, народ по баку, памяць людская по баку, бярем коўш і рыем каўшом пад крыжы. Ну, это, я вам тлумачу, это просто для гэтага няма слова ў беларускай мове. Дзякуй, Павел. Чаго вы зараз чакаеце? Я зараз чакаю, пакуль пад'едуць людзі, мы будзем рыхтаваць заўтрашнюю сустрэчу, а 10-й гадзіне будзем абтэлефаноўваць навукоўцаў на нараду абаронцаў курапатаў, і мы не будзем дазваляць тут працаваць вось гэтай тэхніцы. Добра, дзякую вам. Нагадаю, гэта быў Павел Севярынец, сустрэчня БХД, вядомы апозіцыянер, актывіст абаронца курапату, пісьменнік, які вось адным з першых сёння прыйшоў сюды на гэта месца, дзе пачаліся будаўнічыя працы, была выкапаная траншея каля курапатаў, паралельна з кальцавой дарогай. Все ж таки мы паспрабуем падысці да Алеся Чахольскага. Мяркую, што асноўныя навіны зараз у яго. Ён толькі што размаўляў з прадстаўнікамі ўлады, там дырэктар бараўлянскага спецлесгазу Миронович, там быў, да, ёсць таксама прадстаўнік Менскага райвыканкама, супрацоўнікі міліцыі. Олесь, ну мы до вас теперь. Ласка, расскажите, что здесь отбывается. Значит, что домовились, можно прочитать? значит, тут это самое все отбывается и будет рабиться згодно техничной документации. Документация все ж таки есть, Все есть. Есть проект, зробленный Минзградом, затверженный, оказывается, в Минкультом. Значит, гэта момент такі, што тут один только хіп апынуўся, таму што не праінфармавана была грамадскасць. Але, значит, гэта палягае ў той рэчасці, тут будзе брукаванка памяці. Сама зразумела, не, это весь мемарыяльны комплекс, вот 2 метра шырынёй, будзе ад пачатку вот гэтага, ад пачатку перахода і до конца, до так званого холла. Вот эта вся дорожка будет зроблена отповедно с проектом, брукованкой, натуральным. Это землю сдымуть и... Значит, тут только... Нет, тут подсыпать. Будут сдымать там, где трава. Значит, все узгоднено и с газовиками. Зробленный проект. Вот это... Вот эта траншея называется, это
траншея, которая робится для отвода воды. Она будет как фильтр. Разумеете, природный фильтр. Там будет щебнем отсыпано, выровнено, полого, все. И она будет фильтровать воду, которая летит с МКАДа, летит оттуль. И мы вырашаем проблему этого болота. Думали, что там трубу треба будет покласть, але, значит, згодно инженерной технологии, вот зараз какое робимо, вот эта канава, вот эта яма, и она вырашает питание отвода воды. Я могу больше того сказать, что я 4 месяца назад, когда мы начинали эту акцию «Брукованка памяти», я привозил так само инженера-будовника, и который это самое, до речи, и он мне сказал так само, что от той трубы и вот до сюда треба зробить... Ну, то бок ви ухваляєте эту Ні, так це проєкт, це інженерну абсолютно... побудову, Да. але ось Павел Северинець нарікає на те, що ці праці ведуться бульдозером, що нема спеціалістів. Это самое, нет, тут есть археологичный нагляд. З історії, это самое, з Інституту історії Академії наук. Зараз ми це все удокладнім. Значить, за гэтым наглядають це саме археологи. Зараз ми висвітлимо, ці вони тут є, ці вони присутничають. Коли це так, то це саме, тільки одна просьба буде, щоб не зачепили крижі, не це саме. Техніка буде використовуватися, і екскаватор тільки там. І трохи здимуть вот тут, вот де болото. Вот где болото они сдымут там. Глебу сдымут, Сдымут, да, траву сдымут. Это самое. Я проект поглядел, там, ну, в принципе... Ви бачили проєкт? Да, я бачу проект. В принципе, то, что я бы робил бы сам. То есть они песчано эту гравийную сумесь сыпят, потом, я так разумею, просеянный жвир и ложить брукованку з натурального камня. Ну, А де буде меморіальний знак? Ви Меморіальний погодилися знак на те, я- щоб він установився був тут. Значит, покуль я докладно не веду, мемориальный знак там где-то наверх. Я зараз еще пойду там это самое... Ви були супроти цього? Не, ми ввогуле були супроть умішальництва держави в эту справу. Но як компроміс, вот ведаете, у нас люди есть, которые... Я розумію, але ви компроміси погодилися на мы тут. пропонували вот перед этим самым поставить А памятный що зараз знак. вам відомо? Ну, зараз я думаю, що буде пам'ятний знак там на Голгофі, тільки зараз поглядеть, де це місце. Это, ну, это... Ваш компроміс не прийнятий, все ж таки Ну, там мы, буде. значит, разумеется, мы пропоновали. Эта влада показала, что она не может быть идти на компромисс. То есть, треба розуміти, для чого було це все так само пропоновано. Все було вот, з національної с традицией, все это самое. Тут и церква, и костел, и церква сказала про каплицу памяти вот початку это самое. И вот была бы брукованка, было бы там зроблена вот эта капличка, вот этот памятный знак, было бы все органично. А зараз там она просто ломая... Павел Северинец каже, що на завтра, на 10 годин, Ну да, ми збираються зберемося- оборонці Куропатов, Ми каб зберемося меркувати, що здесь, робити далі. це саме, о 10 годин. Ось, ну да, обміркуємо, як і що. Просто ще раз підкреслюю, що одна проблема, то, что не была доведена информация, что проект, например, есть, что он это самоузгодненный с Минкультом, что он все вот так и так. Мне сейчас рассказали, показали, я это разумею. Это треба показать, рассказать людям. Что, например, экскаватор будет працевать, только выкопая эту яму и все на этом. Потом зробится дренаж, ну, разумеется, да? То есть надо людям, самая беда нашей влады в том, что не потлумачили. Потлумачили, розказали, що от так буде, все зрозуміло. Вам, як чоловіку, який шмат клопотівся про усталювання тут кружов, що казали представники влади, представники Баралянського спецлісгасу на конт цих кружов? Бо Айкаліст Миронович сказав, що ми можемо знищити, скажіть. Логічно, все застається, алея застається, от 2 метра буде. Ширина брукованої дороги 2 метра. Доверху, і щоб тут не їздила тяжка техніка, після того, як буде зроблена брукованка, Тут у Нізі проходить газопровод. Що буде, які заходи зробляться, щоб ні газопровод. аварії не відбулося? Это самое, коли некая авария будет, то, конечно, брукованка выберется и будет это самое. Але выбирается там, вот будет тут, может, 10 или 20 сантиметров, и потом будет подсыпаться. А газопровод на якій глибині? Олесь, може ви ведаєте, на якій глибині газопровод?
Паўметра. Полметра, так, я бачу так само, там ямка викопана, полметра не докопалися. Ну полметра, это хіба это нормально, это шмат, ці ні? Може зашапіться? Тепер ми бачимо, що вже Павло Северинець прийшов на перемови з представником Мінського райвиконкому, розмовляє. Так ви як міркуєте, є про що клопотитися громадськості чи ні? Тобто, ось, Ну, наглядать вірить треба. чи ні? Наглядати. Наглядать треба, разобраться треба. Все, надо, чтобы разобраться. И все. Ви розібралися, що тут, в принципі, забивається все нормально, урочище. З проекта. А все остальное треба, разумеется, ну, далі глядеть. Дякую, дякую. Це був Олесь Чахольський, представник КХП БНФ і активіст, який шмат годів атакується куропатами. А зараз ми бачимо, що Павло Северинець підійшов до представника Мінського райвиконкому, звісно, домовляється з ним, розмовляє. Все, розмова закончилася, ми можемо довідатися від Павла, про що вони домовилися, і, можливо, будемо відати, яка ситуація зараз, от на цей момент. Як ми побачили, Олесь Чахольський збільшування супрацька працювала тут і техніка, але каже, тільки ось тут під Кольцевой, де колись засипалося все землею, а потім, як ця траншея була опрацована. Павел, ты можете рассказать нам, про что вы там домовились? Не, мы не домовились, я просто им выказал позицию оборонцев. Мы не будем дозволять тут працаваць буйнагабарытнай тэхніцы без нагляду археолагаў і гісторыкаў. Это выключена. Калі яны збіраюцца рабіць вось такое барбарства, мы будем у супрацьстаяць. Калі спатрэбіцца, мы готовы стаяць тут і ноч. Добре, дякую великі. А колькі ім ще засталося до траншею? Ну, ось стоки ж, видать, вот до этого места. Може бути. Так, атрымліваецца даволі суперечлівая пазіцыя, бо Олесь Чахольскі, до речі, не супраць, каб тут працавала тэхніка, але пад наглядам. Алло. Павел Северинец не смог зрабіць рэпліку адносна маёй заўвагі, ён зараз па тэлефоне размаўляе. Ну што ж, пакуль мы будзем заканчивать наш рэпартаж, вы ўбачылі, што тут адбываецца. Адбываецца тут спыненне будаўнічых прац, часовыя. Частка пікетоўцаў настойвае на тым, каб будаўнічыя працы тэхнікай не вяліся, каб гэта траншея, якая будзе пракладзеная сюды вот да дарожкі, каб адвадзіць ваду, значыць, і потым засыпацца жвірам, каб яна рабілася ўручную. Між тым, вот Олесь Чахольскі прыкладам не супраць этого і кажа толькі, што патрэбны грамадскі нагляд з гэтымі працамі. А далей ён бачыў дакументацыю, паводле яго далей вось мы бачылі беленькую стужачку вяровачная, значыць, вось уздоўж этой вярочкі будзе пракладзеная дарога блокаванка. Яна будзе пракладзена аж да Галгофы, дзе ўсё ж такі будзе усталёўвацца мемарыяльны знак абаронцаў, мемарыяльны знак ахвярам курапатаў, прабачце. Вядома, што Олесь Чахольскі сам прапаноўваў у выглядзе кампрамісу, каб гэты знак быў вось тут, на ўваходзе ў курапаты, але, канстатуе Чахольскі, уладзе пакуль на гэта не ідуць. І хутчэй за ўсё, знак будзе ўсё ж такі ўсталяваны на Галгофе. Завтра ў 10 гадзінаў тут збяруцца абаронцы курапату, 10 гадзін раніцы, каб выпрацаваць чарговы план дзеянняў адносна таго, як ім рэагаваць вось на гэтыя падзеі, на тое, што пачаліся ўжо маштабныя будаўнічыя працы ў курапатах па ўсталяванні тут мемарыяльнага помніку. Нагадаю, Павел Северинец, актывіст, які змагаецца за курапаты, разам з іншымі пікетуе рэстарацыю, настойвае на тым, каб вызначальным было ўсё-такі меркаванне Зенона Пазняка, адкрывальніка курапатаў, які мяркуе, што увогуле такого знаку не трэба ў курапатах дзяржаўнага, бо тут у курапатах ужо ёсць народны мемарыял, пабудаваны за гэтыя гады людзьмі, простымі людзьмі, якія проста прывозілі свае, усталёўвалі крыжы, у тым ліку пра памяці сваіх сваякоў, якіх тут расстралялі ў 30-е гады. Нагадаю, тут у курапатах, паводле звестак, некалькі дзесяткаў тысячаў расстраляных. Гэта быў Олег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Мы працягваем пільнаваць сітуацыю ў курапатах і будзем выходзіць у эфір, калі будзе такая патрэба тэрміновая.